Я, напрыклад, для сябе вынесла з турмы, што у нашай Беларусі просто цудоўныя людзі. У нас рэальна запытваліся там на зоне, а што вось калі вы прыйшлі да ўлады, то вы б на бярозах вешалі б нас? Надо потихоньку, поступова. Вот я так с одного боку правильно, а с другого думаю, так, блин, сколько уже стагоддзяў можна гэтага потихоньку и поступова? Ну, не секси-секси, конечно, а можа и так. Але секси и секси. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а маёй госцей сёння стала былая палізняволеная, былая фігурантка справы студэнтаў, былая выкладчыца Абдуір Вольга Філатченкова. Добрый день, спадарня Вольга. Добрый день, Зміцер. Я ведаю, что вы не вельмі так, скажем так, добра ставіцеся да вот менавіта такога спалучэння, як былая палізняволеная. Так, мы чамусьці падумалі, што калі ты ўжо быў палізняволеным ці палізняволены, то гэта ўжо назаўсёды, таму што гэта пакідае такі адбітак на тваім жыцці, што ты з гэтым проста існуеш. Вось яно, да канца, мне здаецца, ніколі не пройдзе ў цябе, таму што ты атрымліваеш такі досвед, які ты не атрымаеш ні ў якім іншым месцы. А гэты досвед, ён уплывае толькі вось на ваше, скажем, я не ведаю, там такія нейкія матэрыяльныя, фізічныя, жыццёвыя, ці это на светапогляд таксама ўплывае? На светапогляд гэта таксама ўплывае, канешне, таму што хто што выносіць для сябе. Я, напрыклад, для сябе вынесла з турмы, што у нашай Беларусі просто цудоўныя людзі. Вось гэта я вынесла з турмы, таму што шмат хто дапамагаў, шмат хто падтрымліваў, шмат людзей, з якімі я пазнаёмілася там і якія цяпер сябры мае ўжо на ўсё астатняе жыццё. І галоўная каштоўнасць, я лічу, в нашай краіне гэта людзі ўсё ж такі. А калі да гэтага, да 20-го года, да турмы, скажем прямо, у вас якое было стаўленне і адносіны да беларусаў? Вот як вы іх успрымалі? Вот гэтае вот, знаете, як заўсёды, моя хата з краю, там абы не было вайны, і вот гэтыя словы про тое, што мы там такія ўжо самыя талерантныя ў свеце, там і гэтак далей. Ці як вот вы, якое было ўспрыманне? Насамрэч, я заўсёды ганарылася нашымі беларусамі, намі ганарылася нашай супольнасцю, нашымі людзьмі, нашай краінай. Я заўсёды ганарылася і заўсёды лічыла, што нашы людзі самыя найлепшыя ў свеце. А што вам давала падставы так лічыць? Ведаеце, таму што, я неяк, можа, мне пашчасціла, як я звычайна кажу, што мне пашчасціла. Я так і лічу, што мне пашчасціла. Але мне заўсёды вось па жыцці і дапамагалі, і нават такі банальны прыклад, калі ты там ідзеш, валачэш валізку цяжкую там у метро па прыступках, калі няма эскалатара, падыдзе чалавек і дапаможа. Вось так вось здаралася. І ў нейкіх такіх іншых больш складаных сітуацыях і мае сябры, і знаёмыя заўсёды дапамагалі мне, і я заўсёды гатовая была дапамагчы. Вось, і што мне падабалася, што шмат беларусаў, якіх я ведаю сама, яны, калі выязджалі за мяжу, яны намагаліся несці нешта добрае, культуру сваю. Выхаванасць, не тое, як вось прыехалі на адпачынак, напіліся там і валяюцца там пад дрэвамі, ці каля плота. Вось. Неяк вось проста, што паказваць, што мы добрыя людзі. Не тэатральна, а проста вось. Вольга, але вот добрыя людзі,
Ну по вялікаму рахунку гэта можна сказаць, ну как бы увогуле без адносна ад таго, беларус ты ці не. Гэта можна добрыя людзі і вот там што дапамагаюць, там дарогу там перайсці, ці валізку паднесці, ці просто па жыцці. То есть вот розныя, конечно, бываюць выпадкі, там нюансы, але такія ж самыя людзі ў Польшчы. Ну так. Такія ж самыя людзі ў ЗША, у Канадзе, у Афрыцы дзе-нибудь, асабліва там паміж сабою сваёй супольнасці. А беларуска, вот за што беларусаў, ну вот гэта такое агульначалавечае, так бы мовіць. І тут безадносна да беларус ты ці не беларус, а вот беларусаў вот і самыя лепшыя людзі. То есть вот не было такого, вот яны самыя лепшыя людзі, гэта тыя, якія адракліся сваёй мовы, гэта тыя, якія выбралі Лукашэнку, гэта тыя, якія зараз пра вайну кажуць не ўсё так адназначна, гэта тыя, якія сваю гісторыю не цікавяцца і забыліся. Ну вот это вот самыя лепшыя людзі. Але шмат хто цікавіцца. І шмат хто не забыўся, і шмат хто зараз намагаецца вучыць беларускую мову. Я бачу, наадварот, прыклады таго, што людзі цягнуцца да нашай культуры. Ну, асабліва гэта, канешне, стала адбывацца пасля 20-го года менавіта, што людзі зацікавіліся. Але і раней таксама было такое. Ось колькі да 20-го года ўжо моладзі пачало размаўляць па-беларуску. І сярод маіх знаёмых, і сярод знаёмых таксама. І гэта было нават неяк паказальнік нейкай інтэлігентнасці, ці што. Вось, людзі пачалі зноў цягнуцца і да спеваў традыцыйных, там што, вось я сама займаюся і традыцыйнымі спевамі, і традыцыйнымі танцамі, і я бачу, што людзі да гэтага цягнуцца. Нягледзячы на тое, што гэта ўсё, асабліва зараз, там больш за 3 не збірацца, так, ўсё роўна і нейкія імпрэзы, і нейкае нешта праводзіцца, і людзі цягнуцца да гэтага, і больш людзей стала цягнуцца. Я бы хацеў ўсё ж таки, карыстаючыся вот магчымасцю, што вы не толькі прайшлі праз турму і паглядзелі ўзаемаадносіны, то есть на людзей па абодву бакі там, вы пасля вызвалення не адразу з'ехалі з краіны, таксама маглі назіраць, і вот з гэтага пункту гледжання і з пункту гледжання нашай как бы ідэнтычнасці, безумоўна, хацелася б абмеркаваць таксама. Мы калі пачаліся ўсе падзеі 20-го года, жніўня 20-го года, прынамсі, вось, скажем, у ноч з 9 на 10, мы як журналісты сачылі за ўсім, што адбываецца, як разганялі, як збівалі, вот гэта ўсё. То есть мы-то тыя, хто у тэме, мы гэта бачылі ў 6-м годзе, мы гэта бачылі ў 10-м годзе, мы гэта бачылі раней, то есть такая рэакцыя, да, такая рэакцыя ў прынцыпе рэжыма і яго памагатых не стала для нас дзіўнай, але ўзровень той жорсткасці, які быў менавіта ў 20-м годзе, шмат каго прымусіў сумнявацца, што гэта былі беларусы. Ну, маюцца на ўвазе пад гэтымі касманаўтамі і шлемамі. І шмат хто казаў, што гэта хутчэй за ўсё расійскія прыехалі на дапамогу лукашыстам, гэта яны, бо беларусы не могуць так жахліва ставіцца да сваіх. У вас былі такія развагі, былі такія думкі, што гэта не могуць сваі так быць? Ну, вось я асабіста лічу, што можа і былі нейкія там, хто заехаў, але ўсё ж такі гэта было большасць беларусаў. На жаль, на вялікі жаль, таму што і зараз ужо ёсць і доказы таго, што гэта, свае шмат хто. Вось, таму што ж шмат хто з людзей даваў паказанні, калі выехалі за мяжу і гэтак далей, і доказы ёсць, што гэта беларусы. Але, у кожнай нацыі ёсць і дрэнныя людзі, і добрыя. Безумоўна. Просто, тут каго болей. Да, і вось тут вот мне вот вельмі цікава ваше меркаванне. Ладно, там яшчэ можна было, халера яго ведае, хто там пад тымі шлемамі, шаломамі хаваецца, але насамрэч апынулася, што гэта былі ўсе свае, вот, беларусікі. Але сумнявацца ў тым, хто яны, з якімі пашпартамі, калі тыя супрацоўнікі так званай пенітэнцыярнай сістэмы тут не было, гэта ўсе беларусы. Конечно. А як яны ставіліся да
палітычных, но мы все ведаем. І вот у вас ёсць тлумачэнне, адкуль гэта ўсё? Вот у гэтых вельмі добрых людзей, такая, я вот ганаруся такімі, што яны, вот мы, беларусы, такія класныя людзі. І вот тут вот ёсць, да, в сям'е не без урода, але калі уродаў столькі. Ну, насамрэч, менавіта уродаў, якія уроды, іх не так шмат. Якія робяць гэта ўсё ад душы, ад чыстага сэрца, не так шмат. Шмат такіх, хто проста, ну, бязвольны, напрыклад. Шмат такіх, хто сабе нейкую казачку, ну, прытрымліваецца нейкай казачкі, што абы не было, ну, вайны. Ну, і ёсць яшчэ такі чыннік, як страх. І ведаеце, я думаю, што яны баяцца значна больш за нас. Іх страх, ну, згубіць працу, там, апынуцца там, у пазыках і гэтак далей, ён значна большы. Значна большы, чым у вас, у мяне. Так, мы таксама рызыкавалі згубіць працу, а вы яе згубілі. Ну так, але іх страх большы за наш. Я так думаю. Ну і шмат хто баіцца, што ім адпомсцяць свае ж больш жорстка. Ну і насамрэч гэта так і адбываецца. Ну, калі паглядзець выпадкі, калі хтосьці сышоў з нашых праваахоўных так званых органаў, ну, ім помсцяць жорстка. Шмат жа хто з'ехаў таксама і распавядалі, як гэта ўсё адбываецца. І мне здаецца, што іх страх, ён, ну, большы за наш страх. Да таго ж, яшчэ тут дадаецца страх таго, што, вось, ну, напрыклад, рэвалюцыя перамагае, ура! Ну, і вось у нас, ну, рэальна запытваліся там на зоне, а што, вось, калі вы прыйшлі да ўлады, то вы б на бярозах вешалі б нас? Ну, гэта было сур'ёзнае пытанне, не жартачкі. Ну, пра сябе магу сказаць, я б нікога на бярозах не вешала. А што б вы рабілі? Ну, трэба разбірацца. Ну, вот пасля ўсяго таго, што вы перажылі, вот вы б што сказалі, ай, давай перагарнём старонку і забудзем. Нет, старонку не перагарнём. Але трэба разбірацца ў кожным выпадку індывідуальна. Таму што хтосьці, прабачце, катаваў і там гвалтаваў, а хтосьці проста там недзе дзяжурыў у гэты момант і, ну, і нічога такого не рабіў. Ён проста быў у гэтай сістэме. Ён проста там працаваў і не сышоў. Але, ну, вось гвалта як гвалта ён не рабіў. Былі ж выпадкі, калі самі там ці даішнікі, ці нават тыя шамапаўцы, яны кагосьці проста з гэтага аўтазака ідзі. Былі такія выпадкі. Ну, і што? І яго таксама? Ці як? Гэта складана. Ну, гэта ўвогуле складанае пытанне, як што рабіць і калі нарэшце, ну, мы пераможам. Але, ну, я лічу, што трэба ўсё ж такі індывідуальна, таму што ёсць у сістэме і тыя людзі, якія неблагія, і якія і па меры сваіх магчымасцяў яны і дапамагаюць, і паліць зняволеным. Вось, і проста зняволеным, ну, як могуць. Канешне, агучваць я не буду, ні прозвішчы, нічога такога, але яны ёсць. І таму я лічу, што гэта неправільна ўвогуле ўсіх пад адзін каток раскатаць і ўсё, і вешаць на бярозах. Ну не, так нельга. Ну, бачыце, сапраўды, мне проста быў адзін суразмоўца, таксама былы выкладчык, які таксама прайшоў праз турму, хай там не годы, а там месяцы пасядзелі з вельмі дрэнна здароўем, а выйшаў яшчэ горшае. І вот ён таксама казаў вот про тое, што мы павінны ўсё ж такі, ну, неяк там паспрабаваць знайсці там паразуменне, кансэнсус, там ўсё. Ну, вот прыгожыя словы, калі я канкрэтна спытаўся, а вы, асабіста, вот вы, адносна тых, хто вас давёў до такога стану і катаваў там за кратамі, гатовы прабачыць?
замаўчаў сказаць не гатовы. І мы тут вяртаемся до таго, што мы можам агулам на ўзроўні там вот грамадства павінна, а калі кажам пра асобных людзей, вот ты выходзіш во двор, а з суседняга пад'езда выходзіць амапавец, который ты ведаеш, што там, а можа цябе, а можа там твайго сябра, невядома што з ім рабіў падчас гэта, і што ты будаш рабіць? Кажаш, ну мы ж тут талерантныя ўсе там. Не, я ж там і кажу, агулам нельга. Дарэчы, я ўсё жыццё, вось калі там кажуць проста, вось вы ўсе, я кажу, я не ўсе. Я гэта я. Асобны чалавек, асобная персона я. Вось, і я лічу, што кожны чалавек гэта асобная персона. І за тыя ўчынкі, якія гэты чалавек робіць, ён павінен несці адказнасць. Я за свае ўчынкі нясу. Я лічу, што кожны павінен несці сваю адказнасць. І гэтая адказнасць можа адрознівацца па жорсткасці, сапраўды, па тэрмінах. Кагосьці, я думаю, што можна і прабачыць будзе, гледзячы на тое, што ён зрабіў. Але калі ён гвалтаваў, гэта ж людзі, яны былі безабаронныя. Як можна вось гэта? Як? Ну, я не разумею. Ну, для мяне, як для чалавека, такое увогуле непрымальна, невыбачальна і гэтак далей. Вось. Вернемся да ўсё ж таки таких ідэнтычнасці і ўсведамлення таго, што мы беларусы. Вот вы правильно сказали, шмат хто сапраўды па-іншаму паглядзеў і на пытанне мовы, гісторыі, культуры ў 20-м годзе. Тым, каму было нецікава, раптоўна абсалютна для сябе адкрывалі і беларускіх там выканаўцаў, там таго ж самага там Вольскага, Варашкевіча, Пугача, адкрывалі для сябе беларускіх пісьменнікаў, там Женшчынка, назовіцеч, і гэтак далей, там філосафаў, да ўсё, тэатр беларускі, ўсе такі, а гэта у нас ёсць, а мы і падворшай мы гэтым маглі. І шмат тады слоў казалі мне тыя ж самыя там дзеячы культуры, якія ўсё гэта пабачылі, казалі, вот грамадства змяняецца, грамадства па-іншаму глядзіць, грамадства ўспрымаецца, і гэты пасту ў цюбік не запхнеш назад. Але мне вот цікава ваше бачанне, вот потым у турме, прайшоўшы праз усе гэтыя, праходзячы праз гэтыя выпрабаванні. Я нават не пра вас, а пра тых, хто быў побач з вами. І потым, калі вы выйшлі, вы апынуліся, вот яны, рэпрэсіі наўкол ідуць, і тыя людзі, якія таксама для сябе ў 20-м годзе нешта адкрылі, як яны ставіліся пасля ўсяго, і ці падчас вот таго ж самого знаходжання ў турме, потым знаходзячыся пад рэпрэсіямі ў краіне, да ўсяго гэтага, было такое, да ну его нафиг, с этой мовой, культурой, все, забыться, что там было в 20-м годзе, что я там для себя открыл, закрыть это все назад, и все. Бо так спокойней. Вот якое было адносіна, якая была вот все ж таки развагі на тему, что вот дарэмна мы открыли гэтую скрыню беларускай Пандоры? Ну, тых, каго я ведаю, іх, ну, пра каго я даведалася, ну, з перапіскі, там, ці што, не шкадуюць, што гэтая скрыня Пандоры адкрылася. І людзі працягваюць і намагацца неяк размаўляць, але нават, можа, і не на вуліцы, можа, проста дома. Нешта цягнуцца да нашай культуры яны працягваюць. Вось з тых, хто, як вы сказалі, прачнуўся. У мяне ёсць і такія знаёмыя, якія прачнуліся менавіта ў 20-м годзе. І ніхто не лічыць іх, што гэта дарэмна было. Ніхто. Таму што беларусы паглядзелі на сябе, на нашу нацыю і ўбачылі, што а мы ёсць. Вось мы, беларусы, і ўсё ў нас ёсць. І сапраўды гэта ўжо не запхнеш у цюбік. Нават калі зараз мы, як звычайныя партызаны, заціхарыліся і сядзім ціха, як мышы пад венікам, все роўна гэта ўжо у нас адклалася. І мы ведаем, што калі спатрэбіцца, мы зноў можам вось так вось сабрацца.
Ну гэта у нас адклалася тыя хто пражыў там 20-й год прайшоў вот этыя дваравыя сустрэчы вот усё это астатняе але і вы ж як выкладчык выдатна ведаеце як гэта працуе ну па-першае ужо прайшло 4 гады ўжо можна сказаць падрасло новае пакаленне якое 20-го года не бачыла ну напрыклад юнакі якім там было 12-13 гадоў у той час зараз ім ужо 16-17 гадоў это іншыя людзі таго яны не бачылі а ў якіх умовах яны зараз выхоўваюцца на фоне той прапаганды на фоне того что ім втюхивают вот это военно-патрыотычныя розныя уроки у школе зараз у ВНУ пачнуцца ўсе гэтыя прапагандысцкая прачыстка мозгоў 1-2 пакалення без магчымасці далучыцца да вось гэтых вось нават не беру палітычныя культурніцкія нармальныя нацыянальныя працэсы что мы будем иметь ну мы тут будем иметь а яны там а можа і мы зараз глядзіш наши дзеці ўжо там знаходзячыся і уходзячы ў школы там польскія грузінскія літоўскія амерыканскія праз пару гадоў Гэта, конечно, складанае пытанне і што як адбудзецца мы не ведаем але ўсё роўна мне здаецца што нешта захаваецца Таму што шмат хто з людзей яны ўсё роўна дома кажуць дзецям што ты гэта не слухай ўсё гэта ўсё хлусня потым яшчэ ну працягваюцца пасадкі там знаёмыя знаёмых хтосьці абавязкова там ці на сотні прысеў ці по крыміналцы і гэтак далей і гэта ўсё вось як раней шэптам на кухні ўсё роўна гэта перадаецца і нават дзецям ну таксама быў жа Савецкі Саюз так і здаецца ну дзе ўжо павінны былі ўсё задушыць усё што толькі магчыма і гэтую беларускую мову нашу амаль што задушылі пагадзіцеся вось але ўсё роўна ну ўсё роўна прарастаеш Усё роўна людзі рана ці позна яны бачаць што ну прыходзіць час калі яны вырашаюць што так ужо жыць нельга больш і мне здаецца што прыйдзе час калі будзе такі ну патрэбны момант Слухайте, я недавно вось з гэтай нагоды прачытаў такое выказванне аднаго з наших мэтраў нацыянальнага адраджэння я не памятаю хто гэта быў дакладна скажу ці то Навумчык ці то Дубавец сказаў ці то хтосьці яшчэ маўляў того ну вот мы вот хочам каб хутчэй каб вот і загаварылі усе по-беларуску вот каб нацыянальнае пытанне хутчэй зрушылася не трэба гэтага хутчэй надо потихоньку поступова вот я так с одного боку правильно з другого думаю ты сколько ўжо стагоддзяў можна гэтага потихоньку і поступова Калі ж оно там будзе ўжо тады Ну так вельмі хочацца каб усе адразу загаварылі по-беларуску але для гэтага патрэбныя таксама умовы Ну вось глядзіце уся Украіна раптам стала размаўляць па-украінску але вось такім чынам мне нешта не хочацца каб адбылося Прыйшла вайна і ўсе зараз размаўляюць па-украінску Мне не вельмі хочацца вайны, шчыра кажучы. Хочацца, каб проста вось так раз і сталі размаўляць. Але такого, ну, напэўна, не адбудзецца. І гэта будзе ўсё ж такі паступовы працэс. І як я лічу, то, канешне, трэба пачынаць з мульцікаў. Проста перакладаць мульцікі на беларускую мову і паказваць дзецям. І тады гэта будзе для іх натуральна. Таксама дарослыя, каб глядзелі фільмы па-беларуску. Ну, яны ёсць, але каб, ну, калі б была краіна, якая гэта ўсё прасоўвае, і калі б паступова пачалі вось паказваць у кінатэатрах мульты, фільмы па-беларуску, навіны перайшлі б на беларускую мову, тэлебачанне ўсё перайшло на беларускую мову, мы б самі не заўважылі, што мы ўжо размаўляем па-беларуску. Гэта, канешне, было б і не балюча для тых, хто там увогуле ніколі не размаўляў па-беларуску, таму што ёсць і такія людзі, таму што мне сустракаліся людзі ў СІЗА, якія не разумеюць беларускую мову. Ну, гэта беларусы,
а яны просто не разумеюць по-беларуску увогуле. Я думала, что такого не існуе. Я думала, что ну разумець усе разумеюць, хоць і не гавораць, хоць і не размаўляць. А тут, блин, мы перакладалі новы час для іх. Ну вось, і мне здаецца, што так можна было б небалюча перайсці на беларускую мову, скажем так, гадкоў за 5. Я так думаю. Вот, вот як? Вот скажите мне, як выкладчыцца, як перайсці? Таму што мне кажуць, ну вот глядзі, для таго, каб перайсці на беларускую мову, трэба, каб вот, ну, з дзяцей пачынаць, адразу з маленства. А для гэтага па-беларуску павінны быць у дзіцячым садку вот, выхавацелькі, там нянечкі, потым настаўнікі ў школе, ну і далей. А адкуль яны возьмуцца, калі у нас усе рускамоўныя ВНУ? Як яны ВНУ выпусцяць беларускамоўных нянечак, выхавацелей, настаўнікаў для школ, калі і яны рускамоўныя, і гэтых няма, і атрымліваецца замкненае кола нейкае такое. Як з яго выйсці? Ну, насамрэч, глядзіце, гэтая праблема вырашылася вельмі проста. Просто робім нейкі набор. Ну, у той же ПЕТ ці куды там. Робім такі набор адмысловы, куды праходзяць людзі, допустим, якія жадаюць вучыцца па-беларуску і потым выкладаць па-беларуску. Вось. І робім нейкія плюшкі, якія будуць іх чакаць на працоўным месцы пасля таго, як яны, ну, скажем так, навучацца гэтаму ўсяму. Вось вам і... То есть мы вяртаемся до таго, што было прапанавана яшчэ у 90-х годах мінулага стагоддзя, калі там нейкая, там, умоўна кажучы, прэміі ці надбаўкі былі тым, хто пераходзіў на беларускую мову. Так, чаму не? Зацікавіць людзей. Калі людзям гэта цікава, а гэта будзе людзям цікава. Чаму б не пачаць размаўляць тады па-беларуску? Розныя ёсць спосабы, і я лічу, што гэта таксама не дрэнны спосаб, тому што, ну, у прынцыпе, я лічу, што праца выкладчыка ці там выхавацеля ці там настаўніка, яна павінна годна аплочвацца. Таму што чалавек не павінны думаць, як у яго там, як накарміць дзяцей, калі ён адпрацоўвае 2 смены ў гэтым садку дзіцячым, вось такімі вот дзецьмі, за якіх там 30 у групе, і за якіх ён нясе адказнасць сваёй галавой. Вось. І як яшчэ пракарміць, працуючы увесь дзень, да, 12 гадзін, як сваіх пракарміць, ён не павінны думаць. Калі ён будзе думаць пра сваю працу, атрымліваць годныя грошы з гэтую працу і проста адпрацоўваць не 2 стаўкі, а 1 стаўку, прыходзіць дадому, мець магчымасць там падарожнічаць, там ці нешта яшчэ. Калі гэта будзе паважаная прафесія, а не як зараз у нас, то тады, мне здаецца, ўсё само можа ператварыцца, ну, стаць з галавы на ногі зноў. Вось, маё такое меркаванне. Просто людзей можна і грашыма зацікавіць. Ну, цікава ж паступаць чамусьці там в МВД там, ці што. Ну. Так, давайте-ка вернемся яшчэ да адной тэмы. Вот вы сказали такую фразу: у мяне ёсць знакомыя, якія прачнуліся і зацікавіліся там беларускай мовай у 20-м годзе. У мяне ёсць, правда, у которой у 22-м годзе толькі прачнуліся і мовай зацікавіліся. Той же самы Мікіта Мелказёраў. Я ўсё памятаю. Але, а вы калі прачнуліся? Ой, я прачнулася ў раннім дзяцінстве. Боже мой, і хто вас так жорстка абудзіў? Не каб спалі сабе спакойна, як мінімум до 20-го года, не? Ну, насамрэч, просто так склаліся абставіны, бо мае суседзі былі беларускамоўныя, і іх дачка была цалкам беларускамоўная. Такія сапраўды бываюць у Беларусі? Так, сапраўды такія былі ў Беларусі. І гэтая дачка, яна была малодшая з мяне, і яна не разумела па-руску. Зусім. Вось, ну, уявіце, ёй там годзік ці 2, а яна не разумее па-руску зусім. Ну, і што я раблю? Я пачынаю размаўляць па-беларуску, ўсё.
і тады яна мяне разумее. А хочацца ж гуляцца там у лялькі ці ў што. Вось і мы такім чынам я вывучыла беларускую мову. І, мне тады 3-4, так. Вось. Адтуль я ведаю беларускую мову. З ранняга дзяцінства. І я лічу сябе, нават можна сказаць, што я білінгва у гэтым сэнсе. Мне не складана не думаць не па-беларуску. Калі я размаўляю па-беларуску, я думаю па-беларуску. Былі такія цікавыя сітуацыі. Таксама, калі я пісала лісты ў СІЗА, камусьці там адказвала, і, напрыклад, вось я пішу па-расейску, потым пішу, напрыклад, што я вельмі люблю займацца традыцыйнымі танцамі. І я не магу сказаць традыцыйнымі танцамі. Я кажу традыцыйнымі танцамі. Я так і пішу традыцыйнымі танцамі, потым я пераходжу. Я сама не заўважаю, як я пераходжу на беларускую мову. Частка ліста ідзе па-беларуску, потым неяк зноў вяртаюся да расейскай, адпраўляю, потым мне прыходзіць адказ. Ой, а вы ведаеце, так прикольно, што частка у вас ліста па-беларуску, частка па-руску, і гэта вы пераходзіце туды-сюды. Я такая, ой, а я нават і не заўважаю, я сапраўды не заўважаю. Вось у такіх сітуацыях я не заўважаю. Неяк мне ўсё роўна. У сэнсе... Вы зараз кажаце, што не заўважаю, так яно само сабой, а это наўмысна, вы хацелі мозг цэнзару сламаць. У нас з цэнзарам была цёплая перапіска. Я нават прывезла сюды заяўленне, якое я пісала да цэнзара. Не маглі б вы праверыць карэспандэнцыю, якая прыходзіць у мой бок. І там мне цэнзар адказаў: неужели в ваш адрес приходит мало корреспонденции или нечто такое. Я нават захавала. Ты посиди и не вякай, раз увогуле атрымліваеш. Да, тут гісторыя кшталту як той анекдот, калі рускамоўны дранікі пачаў есці, да? І з кожным дранікам пачаў ще пераходзіць на беларускую мову. Так і у вас, да? Але гэтая сітуацыя, гэта веданне з дзіцячых гадоў беларускай мовы і потым карыстанне ёй далей у жыцці, яно вам жыццё не паламала? Не было такого, ты колхозница? Не. То есть вы не сутыкаліся вот менавіта з таким не булінгам, а тролінгам, там ці яшчэ чым-нибудь, з дзекамі з нагоды мовы? Не, ніколі. Тому што я, калі са мной размаўляць па-беларуску, я размаўляю па-беларуску. Калі па-руску, то я па-руску размаўляю. Зараз я ўжываю значна больш, канешне, беларускай мовы, а вось частка, калі я была у Мінску, зараз пасля вызвалення, там страшна было размаўляць па-беларуску. А былі падставы для страху? Вот менавіта размаўляць. Кажуць, што да, рэпрэсіі, не хапаюць жа ж на вуліцы толькі за тое, што ты па-беларуску там нешта. Ведаеце, некаторыя людзі пачыналі азірацца, але некаторыя пачыналі азірацца з любоўю, калі чулі беларускую. Азірацца з любоўю, это кшталту того, што думкі экстрэміскага накірунку. Так, адразу. Ваше меркаванне ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што у вас у вашым дзяцінстве вам сустрэлася суседка, якая не разумела рускую мову, жывучы ў Беларусі, але тым не менш, беларусы як нацыя, яны сфармаваліся? Так, беларусы як нацыя сфармаваліся. Фармаванне, у прынцыпе, нацыі, яно ніколі не можа скончыцца. То бок нацыя змяняецца, там неяк ужо там беларусы там 4 гады таму і беларусы зараз, гэта, скажем так, розныя беларусы. Але ўсё роўна гэты досвед, ён назапашваецца. Мы даўно сфармаваліся, я так скажу. Як даўно? Даўно. Напрыклад, Віталій Рак лічыць, што мы 1000 гадоў, як ужо нацыя беларуская.
калі верыць навуковым працам, то усе астатнія 18-19 стагоддзя, а мы ўжо 1000 гадоў. Ну, я не могу сказаць, колькі гэта будзе ў лічбах. Так, вы ж праграміст, можна сказаць, чалавек вот з матэматыкай звязаны. Як это вы не можете ў лічбах сказаць? Ну, гэта ж не адно і тое ж, гэта ж трэба вывучыць гэты, ну, скажем так, падзел гісторыі, прычым трэба параўнаць всякія розныя версіі, абраць тую, якая больш падабаецца. Ну, не, конечно, не падабаецца. Ну, чаму? Як кажуць, гісторыю пішуць пераможцы, да? Ну, так. Так і тут. Якая версія больш падабаецца, такую взяли. Ну, зараз вунь падручнікі пішуць, ну, у Беларусі. Жесть. Вось. Але я думаю, што даволі даўно мы ўжо сфармаваліся як нацыя, і, ну, я думаю, што гадоў 200 таму все ж таки так, недзе так. Ну, як скажем, думаю, што ёсць уже такое зусім як нацыя. То есть прыблізна, умоўна кажучы, дзесьці так супадае з паўстаннем Каліноўскага. Ну, типу таго, так. Там ужо так дакладна ўжо можна адлічваць адтуль, я думаю. Ну, але я магу і памыляцца. Але што мы нацыя, гэта тут не магу спрачацца з гэтым. Мы нацыя асобная, са сваёй мовай, са сваім сцягам, са сваім гербам. Але ўсё ж такі са сваёй мовай. Ну так, яна неяк вот так ёсць, але ёй фактычна не карыстаюцца, не ўжываюць пераважная большасць беларусаў. Ну, можа, не 95%, як некалі там до 2020 года было такое даследаванне ці меркаванне. Да, все там шмат хто падчас гэтых вось перапісаў насельніцтва казаў, што моя родная мова беларуская, але по факце ужываць беларускую мову ўжывалі там 3-5%. Зараз можа троху і больш, але ўсё адно гэта не пераважная большасць. І калі ўсё ж таки глядзець на, ну, класычныя азначэнні нацыі, нацыя будаўнічых працэсаў, то мова важная вельмі складнік, як у нас вот з гэтым. То есть мы змаглі неяк так хітра абысці гэты момант. Ну, мы ўвогуле такі хітрыя. Не, ну гэта понятно. Пачынаючы з таго, што калі да мяне па-руску, то і я па-руску, а калі па-беларуску, то па-беларуску. А што, надо хітрык. Ну, не сказаць, што мы ўвогуле абышлі. Ну, і мова ўсё роўна працягвае жыць. Як яе не душылі? Яе ж душылі. Як маглі душылі. І вось гэта буленне, калі ты там калгаснік, адкуль прыехаў, ідзі ў свой калгас. Таксама, гэта ж, а дзеці, яны вельмі ўспрымальныя да гэтага. Вось, напрыклад, калі дарослы чалавек, напрыклад, як я, да, прыедзе там з вёскі у горад, і я ведаю, што я гэта я, і што вы мне тут кажаце, мне ўсё роўна. Калі я хачу размаўляць па-беларуску, я буду размаўляць па-беларуску. Усё, кропка. А калі гэта дзіцёнак, і ён яшчэ не сфармаваўся як лічнасць, то тады, канешне, для яго вельмі балюча, калі пачынаюць аднакласнікі там казаць, што ты калгаснік. Гэта абразлівае слова ў нас лічыцца, хаця, ну, таксама яно насамрэч не павінна быць абразлівым. Это просто вось калгаснік, это той, хто працуе ў калгасе, правильно? Але вось так стаецца. І, ну, такім чынам, канешне, складана захаваць нешта. Нават тыя, хто беларускамоўныя прыязджаюць з вёсак, якія могуць несці вось гэтую мову. Такую шыкоўную мову, я б сказала. Таму што ў мяне ёсць сяброўка, якая ездзіць па вёсках і размаўляе з бабулямі, каб, ну, якія носьбіты вось гэтых гаворак мясцовых. І гэта ж, ну, я слухала гэтыя гаворкі, гэта ж проста, ну, гэта цуд. І, канешне, яны ўсё менш і менш захоўваюцца, і ўжо новае пакаленне, ну, ўсё ж такі імкнецца больш размаўляць па-руску, на вялікі жаль. Тое, якое ў вёсках, а якое ў Мінску да 2020 года намагалася наадварот размаўляць па-беларуску. І нават яшчэ, ведаеце што, словы, якія, напрыклад, шмат жа слоў маюць розныя
гучанне, але аднолькавае значэнне. Напрыклад, той жа заплечнік, пляцак і рюкзак. Гэта ўсе словы, яны аднолькавае абазначэнне маюць, але абіраюць моладзь, напрыклад, абрала бы пляцак, таму што яно менш падобнае на рускае слово рюкзак. Хаця гэта рускае слово рюкзак, яно ўвогуле не рускае, яно нямецкае слово. Вось, нямецкае паходжання. Там рускіх слоў у тым рускім языку, Так. колькі там іх ёсць насамрэч. Так, але яно ўжываецца ў рускай мове, і таму моладзь абірала зусім непадобнае слово, якое нават, ну, такое своеасаблівае вельмі, яно больш нават да польскай. Это ж пляцак, это по-польску пляцак, так? Вось. Ці мне вось, напрыклад, падабаецца слово заплечнік. Я абіраю слово заплечнік, як не нашым, не ваш. Ну, просто і кожнае з гэтых слоў мае ну, права на існаванне, і кожны можа выбіраць, я так лічу. Вось. І я да чаго гэта кажу, што моладзь не толькі пачала вывучаць беларускую, размаўляць на ёй, але яшчэ на такой мове, якая, ну, увогуле падрознівалася ад рускай мовы. Вот такія працэсы моцна пайшлі тады, вось да 20-го года. Зараз таксама людзі імкнуцца вучыць, але размаўляюць трошкі цішэй, таму што гэта страшна. Але тым не менш, ведаеце, мне расказвала гэта, ось гэта ўжо, конечно, не наше пакаленне, гэта вось сапраўды моладзь, ось Ворыхава, якая зараз стала прадстаўніцай у аб'яднаным пераходзе, да гэтага яна была просто там у офісе Ціхановскай. В аб'яднаным пераходзе. Да. Да. А яна сама згродна. Ну, тут, в прынцыпе, не важна, згродна, не гродна. Я думаю, што гэтыя працэсы, яны аднолькавыя, што ў Гродна, што ў Оршы, што ў Віцебску, што ў Магілёве, што ў Брэсце. Ну, можа, з пэўнымі там нюансамі ў адсотках, але яна казала, мы раслі ў Гродна, вот падлеткі. Да, мы разумелі, што мы беларусы, вот мы ў Беларусі, ў незалежнай суверэннай краіне, але руская культура, руская мова, гісторыя руская былі для іх бліжэй, і как бы, ну вот это вот наше. Это вот, что там, вот это вот беларускае, вот было такое стаўленне, як, ну вот это вот что-то вот там под плінтусом якое вот. Трэці сорт. Трэці сорт брак. А вот мы вот как бы, да, беларусы, но вот это вот рускія со знаком якасці, умоўна кажучы. У 20-м годзе там пэўная частка яна змянілася, але до 20. І да, там паступова, там, дзякуючы магчымасцям, дзякуючы там ініцыятывам, таму ж самому Сымбальбаю, там дню вышыванкі, там яшчэ чаго-небудзь, пэўная колькасць, невялікія адсоткі. Яны прыходзілі для гэтага, а пераважная значная колькасць моладзі, яны былі вось такія, як Ворыхава і яе кампанія. Камусьці потым ударыла вот это вот, што трэба да свайго вяртацца, а камусьці не. І вот як вот наколькі гэта вялікая праблема. Вот вы думаеце, што зараз вот гэтыя падзеі, там тая ж самая вайна, там ўсё такое, яна зможам пераключыць светапогляд моладзі? Зможам, конечно, зможам. Адназначна, я тут увогуле не сумняюся, але на гэта спатрэбіцца час. І на гэта спатрэбіцца, канешне, высілкі. І на гэта спатрэбіцца розныя ідэі, як прывабіць і моладзь, і старэйшае пакаленне. Я лічу, да, як там Франак неяк сказаў мне, беларуская мова павінна, беларуская нацыянальная ідэя павінна быць сэксі. Ну, в нейкім плане, канешне, я думаю, што так. Ну, не сексі-сексі, конечно, а можа і так. Але сексі і сексі. Так, яна павінна быць прывабнай, канешне. Калі гэта не прывабна, калі сказаць, узяць дручок і сказаць, а ну вучы, дык ніхто не будзе вучыць. Я не буду вучыць. Таму што я не хачу гэта рабіць з-пад палкі. Я не люблю, калі мяне прымушаюць. А калі
я пагляджу, о, дык гэта ж круто, паглядзіце, ой, і так можна было, і вось такое існуе, то тады я тады, ну, можа паспрабаваць. І людзі, шмат людзей, якія так разважаюць, потым, і глядзіце, яшчэ стадны рэфлекс ніхто не адмяняў. Калі людзі ўбачаць, што адзін пайшоў, другі пайшоў, трэці пайшоў, думаю, куды ж яны ўсе пайшлі? Дай-ка і я пагляджу, што там за чарга стаіць, можа каўбасу даюць. Ну, вы ж ведаеце. Калі нейкая такая большасць пачне размаўляць па-беларуску, і калі хтосьці, хто, ой, ваша беларуская мова, ідзіце ўсе ў дупу з ёй, ён такі паглядзіць і падумае, а я ў меншасці ўжо, ўсё. Я адрозніваюся. А ён не хоча адрознівацца, ён хоча быць такім, як усе. Гэта хтосьці хоча адрознівацца, я не хачу быць як усе, я не ўсе. А нехта наадварот, ён хоча быць як усе. І вось той, які як усе, ён пойдзе за тымі, хто ўсе, на дадзены момант. Гэта тыя, хто вагаюцца. Тая частка. Ну, можа быць, як усе, потому что я ўсё ж таки прыгадываю там 20-й год, калі я там прыходзіў, вот як журналіст хадзіў там на тыя ж самыя маршы, і вот ідуць людзі з чырвона-белымі сцягамі, там я да іх, там что-то там спытацца, вот, і как бы мы проці Лукашэнкі, ну мы за Россию. І з чырвона-белым сцягам. Мы супраць Лукашэнкі, но не лезьце ко мне со сваім беларускім языком. Як тут большасць тую вось набраць, калі вельмі шмат і такіх? Паступова і крэатыўна. Калі пачынаецца крэатыў, то людзі на яго вядуцца. Это ж не просто так у лоб, а ну вучы. Не. Трэба нешта прыдумаць. І я думаю, што беларусы прыдумаюць абавязкова, таму што, як паказала практыка, у нас вельмі крэатыўная нацыя, якія там плакаты ж былі, гэтыя все. Як людзі, што толькі не рабілі, гэта ж, ну, цуд нейкі быў. Могуць, калі хочуць. І змогуць, я веру. Вы вот узгадалі, што зараз ва ўкраіне пераважная большасць гаворыць па-ўкраінску. Я прыгадываю, адзін мой украінскі сябра мне сказаў неяк, што для таго, каб украінцы сапраўды канчаткова сталі нацыяй, ніхто больш не зрабіў, як расійскае войска. І што вось вайна пры ўсіх яе жахах, яна ўсё ж такі зрабіла з украінцаў нацыю канчаткова. І з гэтай нагоды я вельмі часта пытаўся, што атрымліваецца, што можа быць без такіх выпрабаванняў, без крыві немагчыма завяршыць гэтыя працэсы. Можа, і беларусы не стануць беларусамі, калі не пройдуць праз вось нейкую там вайну ці яшчэ што-небудзь. Не хацелася б, як вы правільна сказалі, але ці сапраўды можа быць сапраўды так, ці хопіць можа турмы? Ну, насамрэч, як я лічу, што вайна зараз ідзе у нас, не такая, як ва ўкраіне, але гэта ўсё роўно вайна у нейкім сэнсе. Людзей хапаюць, як некаторыя кажуць, ва ўкраіне, напрыклад, яны ведаюць, адкуль ляціць і што і колькі. А ў Беларусі ты не ведаеш, адкуль табе прыляціць, што прыляціць, і наколькі ты заляціш потым. Я лічу гэта, таксама вайной. Таму што гэта, вайна супраць народа, проста яна знутры ідзе. Атрымліваецца, што частка з'ехала. З'ехалі вельмі добрыя людзі, шмат добрых людзей з'ехала, інтэлігентных, разумных людзей шмат з'ехала, то бок краіна іх згубіла ўжо, на зараз. Пакуль мы не можам вярнуцца. Потым частка сядзіць у турмах, і частка сядзіць у краіне. І яны сядзяць так жа, як тыя ў турмах, толькі ў больш, скажем так, добрых умовах. Вось, і ўсё. Такое адрозненне. А так, гэта вайна. Дарэчы, у той момант яшчэ, это было фактычна калі год таму, вы яшчэ былі ў Беларусі,
і на той момант ці было і наколькі моцнае гэта было, ну как бы, ну я не ведаю, адчуванне ці можа быць такое пазіцыянаванне таго, што мы ўжо розныя, тыя, хто з'ехаў і тыя, хто застаўся. Не, у мяне не было такога адчування ўвогуле, тому што, па-першае, усе людзі розныя. По-другое, ну, не ведаю, ўсё роўно у нас ёсць адна агульная ідэя. Мы хочам, каб наша Беларусь была нашай краінай, каб мы маглі там вольна дыхаць, рабіць у рамках закона, што захочам, правільна, і каб закон працаваў, і каб мы маглі развівацца, каб мы маглі навучацца, каб мы маглі там, ну, жыць, як нармальныя людзі жывуць, а не там вось гэта вось усё. Што я забылася думку. Гэта ўсё добра, але вам не падаецца, што вось за тыя гады, пакуль мы жывем двумя асобнымі групамі, мы паасобку так зменімся просто пад ціскам абставінаў і тых рэчаіснасцяў, у якіх мы жывем, што калі прыйдзе час, мы не зможам паразумецца. Не, вось да чаго я вела, усё роўна у нас агульнае вось гэта ёсць, што мы любім Беларусь. Мы любім нашу краіну. Мы яе любім. І тыя, і тыя. Чакайце, а хто мне тады ў каментарах пастаянна піша, што да вы ўжо не разумееце атмасферы і таго жыцця, якое ў нас адбываецца. Вы там нас ужо не бачыце, вы ўжо адарваліся ад зямлі, ад каранёў, ад рэчаіснасці і ўсё. Хто гэта мне піша? Ну, можа, нехто так лічыць, але я так не лічу. Я не адчувала гэтага. Потому что вы самі тут ужо, поэтому. Я там не адчувала гэтага. Я была год і 4 месяцы яшчэ там пасля вызвалення. Я гэтага не адчувала. Тыя, хто сябраваў са мной, так і сябравалі. Хоць я знаходзілася ў краіне, а яны знаходзіліся ўжо вонкі. Вось. І іх таксама стаўленне, ну, не ведаю, не, я не адчуваю такого. То есть вы не думаете, что вот калі мы, да прыкладу, муры рухнуць, і мы вот с Вольгай такія горда прыходзім, мы тут вам сфармулявалі нацыянальную ідэю. Наче, яны скажуць, давайте ў сваю Польшчу, і там вот сваю нацыянальную ідэю і ажыццяўляйце, а мы тут самі без вас. Не без вас, а без вашай ідэі. Ведаеце, што яны скажуць? А мы вось для вас сваю сфармулявалі. Давайте паспрачаемся, як гэта адбываецца ў дэмакратычных краінах. Вось так будзе. Вот так вот, да? Так. Добра, давайте тады, можа быць, на завяршэнне яшчэ адно. Вот вы як праграміст выдатна разумееце, што зараз можа быць, умоўна кажучы, вам, там, айцішніку, там, ці яшчэ каму-небудзь бліжэй, там, айцішнік з якой-небудзь, я не ведаю, з Індыі, там, ці з Пакістана, чым сусед па пляцоўцы ў доме. Вот, ну, неяк так вот, ментальна. І я да таго, што глобалізацыя это вот паўсюль. Трансатлантычныя карпорацыі, сувязі вось так вот, зумы, шмумы і ўсё астатняе. А мы тут пра нейкую там адраджэнне мовы, вяртанне гісторыі, там культуры, ўсяго астатняга. Ну, такое адчуванне, што усе неяк раскрываюцца, як мага шырэй ўсяму свету. А мы так хочам схавацца за прыгожыя нацыянальна расфарбаваныя муры. І так паглядаць на ўсе гэтыя глобалізацыі з-за муровы, казаць, глобалізацыя там у вас, да? А у нас тут все по-беларуску зато. Не, можна, это ж аднаму не перашкаджае. Можна і раскрывацца, і захоўваць сваё, вось гэта істотнае і важнае, але сваё. Можна і так, чаму не? Я магу знайсці там агульныя кропкі нейкія і з айцішнікамі, і з мастакамі, і з музыкамі, і з кім заўгодна. Але гэта не значыць, што я павінна для гэтага сваю мову, там, сваю гісторыю, на гэта ўсё забыцца. Слухайте. Не павінна. Скажите, а вот
мы вот что разважаем, як тут да беларускай ідэнтычнасці, там да мовы там схіліць, зацікавіць, там сэксі варыянты прапанаваць. А можа прасцей які-нибудь вот написать какую-нибудь программку, вы ж як праграміст можете запустить вируса. Яны ж все там это вообще сядзяць у нейкіх там то в гульках, то фільмах, то яшчэ невядома ў чым. Адкрыў тебе раз вирус попаў і ты оп і беларусізаваўся. У мозги одразу. Ну, давайте это уже, это нюансы. Мозги, там, ці пра сэрца, ці яшчэ пра што. Не, ну, насамрэч, ну, больш беларускай рэкламы. Ужо тады. А беларуская рэклама, яна ўвогуле так працуе, што нават дрэнная рэклама, яна можа спрацоўваць, калі там ёсць нешта, што чапляе. Вось чапляе звычайна ці вельмі добрая рэклама, ці, наадварот, вельмі дрэнная. Бо яна выклікае ў цябе эмоцыі. Вось, калі табе нешта падабаецца, то ты пра гэта, ну, ты гэта запомніш. І калі вельмі нешта не падабаецца, вось гэтыя дурацкія рэкламы пра МММ, пра там нешта, мы ж памятаем яшчэ з 90-х. Але колькі ўжо часу прайшло, а мы памятаем гэта, і ці там, не ведаю, там, яшчэ нейкія песенкі там таксама з рэклам, але яны просто, ну, ніжэйшы ўзровень, скажем так. Ну, вось, можна нават дрэнную рэкламу, але беларускую зрабіць, і ўжо нешта будзе там адкладацца. Но не ведаю, Чарнуха з вами не пагодзіцца. Галоўнае якасна рабіць. Не, якасна, канешне, я лічу, што ўсё трэба рабіць якасна, але калі не атрымліваецца якасна, ну што? Не, вот ўсё адно трэба імкнуцца, а то, понимаете ли, что фігня, але по-беларуску, ну, это не падыход. Не, конечно, але ёсць рэкламы ў Мінску, былі рэкламы, вось нават пасля таго, як я вызвалілася, і я такая з здзіўленнем, ой, гэта ж по-беларуску, і так класна ад рэкламы, я нават такім захапленнем слухала, клас. І яно ж адкладаецца ў галовах. Вось так, ну, незаўважна так. Раз, і ўсё, і ўжо по-беларуску. По-беларуску вот так, вот хитриками вот так. Раз, и потом кто ты? А, я не по-беларуску, я так, по-нашему. По-тутэйшаму. По-тутэйшаму, ну. Кто ты беларус? Не. Мы тут гэтыя тутэйшыя. Добра, кароткі бліц на завяршэнне. Що ж таки, новая Беларусь, гэта краіна якая? Прэзідэнцкая, парламенцкая, анархія, монархія? Княжство великое. Парламенское. Добра, а то есть вешать будем еще таки на берозах ці на соснах? Ну, як у песні, ой, бероза ды сосны. Вешать не будем. Вешать не будем. Не будем? Не. Добра, будзе пакаранне на беларускую мову пераходзіць. Як там тады? Яны хацелі нас, Пазняк хацеў нас усіх на беларускую мову перавесці. О, ужас. Ужах. У роў будзем прарываць паміж на ўсходняй мяжы там, на мяжы паміж Беларусью і Россией? Ну, не дрэнна было б. А запускаць туды што будзем, кракадзілаў ці... Кракадзілаў? І бегемотаў. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская адзіная. Але час на пераход. Колькі? Адзін? Ну, колькі можна будзе падлічыць. Ну, я думаю, што гадоў 5 дастаткова будзе. Як хутка і ці павінна пераходзіць, і ці цалкам павінна пераходзіць вышэйшая адукацыя на беларускую мову? Так, калі адзіная будзе беларуская мова дзяржаўная, то так, канешне. Ну і нацыянальная ідэя ад Вольгі Філаченкавай, як гучыць? Вы ведаеце, вось была у вас у праграме Светлана Курс, і она сказала маю нацыянальную ідэю. Она сказала, гэта любоў. І я таксама лічу, я шчыра лічу, што беларуская нацыянальная ідэя – гэта любоў. Вот так вот, да? Так. Да ўсіх? Ну, не да ўсіх, канешне, але любоў. Добра, дзякуй вялікі. Ну што ж, в прынцыпе, я пагаджуся і з Вольгай, і са Святланай. Любоў – гэта добрая нацыянальная ідэя. Любіце адзін аднаго, і будзе вам беларускае нацыянальнае шчасце. Мы з Вольгай гарантуем.
Так. Так, Ольга, у якасці такога падаруначка не любоўнага, але з падзякай за ўдзел у нашай праграме і за вашу выдатную нацыянальную ідэю. Вось гэтая цішотачка з нашым лагатыпам і з такім выдатным, я не ведаю, слоганам да Беларусі празоры, але, ну, конечно, с любоўю, як яшчэ. Так что дзякуй вялікі, гэта вам, Ольга Філаченко, возьмите Лукашук, слухайте, глядзіце, подписывайтеся, але рабіце гэта ўсё з любоўю. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.